І йшла з работы ўчора я пад вечар і несла гаспадарчых дум цяжар. Пакрыху ўжо сутуліліся плечы, ды раптам збоку ўбачыла пажар. На захадзе бы золата іскрыла, і, павярнуўшы ўправа галаву, пабачыла нябесную ясілу, што малявала для людзей вярбу. Галіначкі вярбы уверх глядзелі, далей бы і гаспадыня палажыла, упрыгожыла да вербнай нядзелі, каб з ёю ў царкву ісці. Во сіла, во вечар перад вербнаю нядзеляй. Відаць, намаляваў вярбу Всявышні той белаю нябеснаю кудзеляй напомніць, каб пра свята, бо не лішне. І некуды прапала раптам стома, і рук маіх яна ўжо не зложыць. Бягу хутчэй дамоў, спяшу, вядома, каб вербачкі да свята упрыгожыць.